Расейцы вінавацяць Лукашэнку ў няўдачах на фронте. Нават прырода выступае супраць Лукашэнкі. Сілавікі апрацоўваюць медыкаў. Ад сілавікоў пацярпеў пенсіянер. У Жлобіне па Жлобску сабралі даніну з прадпрымальнікаў. У Шаркаўшчыне судзілі сталічных прадпрымальнікаў. Прайшло 4 гады, а рэпрэсіі толькі ўзмацняюцца. У Расеі, па прыкладу Сталіна, вінавацяць цэлыя народы за іх імкненне да незалежнасці. У Варшаве адкрылася выстава, прысвечаная мастаку Алесю Пушкіну. Вітаем, сябры! У нас чарговы выпуск навін па-беларуску і без цэнзуры. Пра некаторыя падзеі, што падаліся нам цікавымі ўжо зараз. Пачынаем. Украінцы захапілі некалькі населеных пунктаў Курскай вобласці Расеі. Чаму так здарылася? І расейцы знайшлі вінаватага ў прарыве фронту. Гэтым вінаватым аказаўся галоўны іх хаўрушнік Лукашенка. Гэта пасля адводу сіл бацькі, пішуць расейскія Z-каналы, якія сцвярджаюць, што на курскі кірунак Украіна перакінула войскі, якія яшчэ зусім нядаўна стаялі на мяжы з Беларуссю. Сітуацыя ў цэлым вярнула нас у люты-сакавік 2020 года з памылкамі і пралікамі цэнтраў прыняцця рашэнняў, якія змянілі характар і фармат СВА. Адзін з гэтых цэнтраў – Мінск. Мірныя ініцыятывы Лукашэнкі, мабыць, справакавалі ўкраінцаў на курскі кірунак. Жаліцца расейскі тэлеграм-канал «Брыфінг». Баі на мяжы Сумскай вобласці Украіны і Курскай вобласці Расеі пачаліся 6 жніўня. Прычым ідуць яны менавіта на расейскай тэрыторыі. А як жа яны думалі? Вайна, як і кій, мае 2 канцы. Вось і атрымалі. І падобна, гэта толькі пачатак. Тым часам беларуская сталіца зноў стала бел-чырвона-белай. І вінавата тут не апазіцыя, а чарговы лівень. Вада змыла пластмасавае агароджанне, якія ўтварылі так ненавісную лукашыстам беларускую нацыянальную сімволіку. Нават прырода стараецца для народа, выступае супраць Лукашэнкі. А вось прадстаўнікі сілавых структур, які 4 гады таму кінуліся ратаваць Лукашэнку і пачалі з медыкаў. Ад каго ж яшчэ сыходзіць самая вялікая небяспека? Таму і правялі міліцыянты з супрацоўнікамі стаматалагічнага і кардыялагічнага цэнтру Вічебска прафілактычныя гутаркі аб экстрэмізме. І пра абласны эндакрыналагічны дыспансер таксама не забыліся. А каб гутарка лепш дайшла да лекараў ды медыцынскіх сясцёр, напрыканцы іх папужалі яшчэ выкарыстаннем дронаў. Маўляў, нельга імі карыстацца нават у асабістых мэтах. Вораг жа не спіць. Пакуль у паўночнай сталіцы сілавікі разбіраліся з медыкамі, на поўдні краіны таксама ў шапку не спалі. Там ахвярай міліцыянтаў стаў 71-гадовы пенсіянер. Але пацярпеў ён не за выкарыстанне дронаў і нават не за экстрэмізм, а за паліва. Вось жа не сядзелася чалавеку спакойна на пенсіі. Усё грошай мала было. Мала таго, што ён працаваў на адным сельскагаспадарчых прадпрыемстваў, дык яшчэ і салярку зліваў. Як паведамілі міліцыянты, скрадзена было больш за 900 літраў на суму больш за 2000 рублёў. Відаць, чуў мужык такое выслоўе. Каб жыць шчасліва і быць ва ўласці, трэба красці, красці, красці. Толькі не ўлічыў, што ён то не пры ўладзе. Чаго не скажаш пра прадстаўнікоў Чырвонага крыжа ў Жлобіне. І хоць таварыства Чырвонага крыжа і Чырвонага паўмесяца фармальна лічыцца арганізацыяй недзяржаўнай, яна яшчэ з савецкіх часоў лічыцца месцам працы для розных элітных чыноўнікаў ды адстаўнікоў, якія якраз і лічаць сябе прадстаўнікамі ўлады. Таму і адправіліся яны на мясцовы рынак збіраць даніну з прадпрымальнікаў. Вядома ж, не самі, а адправілі туды валанцёраў, маладых дзяўчат і хлопцаў. Ты і пахваліліся, што сабралі на рынку больш за 200 адзінак новага адзення, 100 пар абутку і канцылярскія тавары. Па Жлобску сабралі даніну з жлобінскіх прадпрымальнікаў. Нібы кіеўскі князь Ігар з Драўляна ў 945 годзе. Атрымоўваецца, што за 1000 гадоў мала што змянілася. Такія вось чырвонакрыжнікі. Крыжа на іх няма. А ў Шаркаўшчыне пацярпелі іншыя прадпрымальнікі. Не мясцовыя, а сталічныя. Яны не гандлявалі ні адзеннем, ні абуткам, а прадавалі жывёлу. Яны куплялі ў гаспадарках Вічебскай і Мінскай абласцей, а потым прадавалі на захад. Вядома ж, не ў Польшчу ці Нямецчыну, а гаспадаркам заходняй гарадзенскай вобласці. Вагу жывёлы пры гэтым завышалі.
на чым і зарабілі больш за 20 тысяч рублёў. І, напэўна ж, належным чынам не падзяліліся з кім трэба. Вось і потрапілі ў Шаркаўшчынскі суд. Суд назначил по части 3 статьи 209 Уголовного кодекса Республики Беларусь наказание в виде 2 лет лишения свободы со штрафом в размере 200 базовых величин, что составляет 8 тысяч рублей. Такі ж тэрмін атрымаў і другі абвінавачаны, толькі з меншым штрафам. Што праўда, абвінавачаны экстрэмісцкіх лозунгаў не выкрыквалі, у мітынгах не ўдзельнічалі, на розных падазроных рэсурсах не чаціліся ды не посціліся. Таму Шаркаўшчынскі раённы суд праявіў гуманізм і даў 2 гады адтэрміноўкі прысуду. Да здравствует наш суд! Самый гуманный суд в мире! Падчас гэтай адтэрміноўкі прадпрымальнікаў прысудзілі да 120 гадзін грамадска-карысных працаў. Недарэмна Шаркаўшчынская раёнка называецца кліч радзімы. Вось і пакліча іх радзіма папрацаваць з мятлой на яе карысць. А вось да сваіх апанентаў лукашэнкаўскія сілавікі ды суды такога гуманізму не праяўляюць. Спачатку так званай прэзідэнцкай выбарчай кампаніі 2020 года было затрымана больш за 50 тысяч чалавек. І гэтыя затрыманні працягваюцца да гэтага часу. Пра гэта паведаміў гомельскі праваабаронца вясны Леанід Судаленка. За гэты час праваабаронцамі 3380 чалавек прызнаныя палітвязнямі. Амаль 2000 з іх ужо адбылі свае тэрміны і, як паведамляюць праваабаронцы, могуць лічыцца былымі палітвязнямі. Але як лічыць лідар Беларускай асацыяцыі палітвязняў даволі Олег Кулеша, які адбыў свой тэрмін, былымі палітвязняў можна будзе назваць толькі тады, калі суды знімуць з іх абвінавачванні і поўнасцю іх рэабілітуюць. Цалкам падтрымліваю такое меркаванне. Леанід Судаленка адзначыў, што за апошнія 3 гады адзначаецца рост асуджаных па палітычных матывах. Рэпрэсіі не слабеюць і нічога не кажа аб тым, што яны спыняцца ў бліжэйшы час. Лукашенка ніяк не можа забыцца на крыўду, што атрымаў ад народа ў 2020. Дык пра якую тады перамогу можа ісці гаворка? Дарэчы, 9 жніўня спаўняецца 4 гады пасля так званых выбараў. З гэтай нагоды ў Варшаве пройдзе беларуская акцыя, пра якую мы распавядзём у наступным выпуску. Не адстаюць ад лукашэнкаўскіх судоў і ў Расіі. Нядаўна расійскае міністэрства юстыцыі ўключыла ў спіс непажаданых арганізацый аб'яднання антываенных расіян у Польшчы «Остмост» і Асамблею народаў Каўказа. Чым яны пакрыўдзілі расійскіх служак Феміды, невядома. Можа тым, што імкнуцца да незалежнасці? Дарэчы, у Расіі, дакладней у Савецкім Саюзе, ўжо быў сумны досвед, калі па загаду Сталіна ссылаліся цэлыя народы, у тым ліку і каўказскія. Каждая территория имеет право на свободу. Это неотъемлемое право любого народа, любой личности. И если мы сегодня объединимся, если мы сегодня как один встанем против этой империи и вот против узурпаторов, которые сегодня правят этими народами благодаря вот этим империям, мы победим. Свае спадзяванні на незалежнасць прадстаўнікі народаў Расіі звязваюць з перамогай Украіны ў вайне супраць Расіі. 6 жніўня ў Варшаве ў музеі вольнай Беларусі адкрылася выстава, прымеркаваная да дня нараджэння мастака Алеся Пушкіна. Сёлета мастаку споўнілася 59 гадоў, але ў мінулым годзе лукашэнкаўскія карнікі забілі мастака. На адкрыцці выставы прысутнічалі міністр культуры Польшчы, дыпламаты, мастакі, прадстаўнікі беларускай дыяспары ў польскай сталіцы. Палітык Павел Латушка адзначыў, што выстава мае не толькі культурніцкае значэнне, але і грамадска-палітычнае. Алесь Пушкін – гэта той чалавек, які пачаў змагацца нашмат гадоў раней, чым я, чым многія з нас. Тут таксама прысутныя на гэтай выставе. Гэта чалавек змагар, які, не гледзячы на супраціў рэжыму, а перадусім наадварот, таму што ён моцны, ён ішоў і змагаўся за свабоду ў мастацтве, за вольнасць Беларусі, за незалежнасць Беларусі. На жаль, шмат хто з беларусаў даведаўся пра творчасць мастака толькі пасля падзей 2020 года, а некаторыя нават пасля яго смерці. Але вядомы ў Еўропе мастак нават пасля сваёй смерці будзе жыць у сэрцах беларусаў. Таму вельмі важна, каб мінулая творчасць Алеся была ў нашых сэрцах і каб мы разважалі над гэтым, чаму ён так
намаляваў, якую ідэю накладваў, бо там ёсць глыбокі сэнс. Сэнс, каб Беларусь сапраўды стала вольнай і не паўтарыла ні 94 год, ні трагедыю 20-го. Як паведаміў Павел Латушка, напярэдадні 5 жніўня Еўразвяз прыняў чарговы пакет санкцый, у які ўключаны начальнік гарадзенскай турмы і ягоны намечнік, якія непасрэдна вінаватыя ў смерці мастака. Так, гэта пакуль толькі санкцыі Еўрапейскага Саюза, але мы рыхтавалі як каманда Народнага антыкрызіснага ўправлення дасье, збіралі доказы і перадалі іх у Еўрапейскую службу знешніх дзеянняў, і санкцыі прыняты. Выстава будзе працаваць да канца жніўня, таму запрашаем усіх, хто будзе ў Варшаве яе наведаць. Музей вольнай Беларусі, вуліца Фоксаль, 11. На этом мы з вами развітваемся. До сустрэчы ў наступны аўторак. Дзякуем за прагляды і каментары. Калі для вас это бяспечна, падпісвайце на наш канал, стаўце падабайкі або не падабайкі, пішыце каментары, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Усё вам найлепшае. Жыве Беларусь! Слава Украіне!